Лукашенко ездзіць з турам па Палессі. Владимир Зеленскі сустракаецца з ягоным сябрам, прэзідэнтам Азербайджану Аліевым, а і чынныя сілавікі вучацца разганяць пратэсты. Вітаю ў суботнім аб'ектыве. Для вас працуе Віталь Бабін. Пачынаем. Два дні Александр Лукашенко ездзіў па поўдні Беларусі, аглядаў шпіталь, адкрываў садок, гаварыў пра развіццё Палесся, але галоўнае, што пакінуў пасля сябе не новыя праекты. У рэчыцкім раёне пасля ягонага візіту рыхтуюць крымінальную справу, а чыноўнікам загадваюць ашчаджаць кожную капейку. Што насамрэч прывёз Палессю, Лукашенко ведае Олег Залеўскі. Мы ремонтируем, техника дальше работает. Тур Лукашэнкі па Палессі пачаўся з добра знаёмай карціны. Тэхніка, рамонтная база і паказальная гатовасць да прыезду начальства. Але ўжо ў першы дзень стала ясна. Галоўны падарунак рэгіёну – не новая падтрымка. У Мазырскім і Рэчыцкім раёнах з вышыні верталёта, здаецца, і палі Лукашэнку спадабаліся. І новыя дзялянкі лесу. Супраць мясцовых чыноўнікаў спрацавала дамашняя загатоўка галоўнага інспектара. Это что? Ну, это уголовное дело. Такіх справаў за падзеж жывёлы толькі за мінулы год у Беларусі было распачата амаль 300, а канкрэтна на Гомельшчыне 49. То бок сярэдні па краіне паказчык. Веснавыя аб'езды паўднёвых рэгіёнаў Лукашенка праводзіць ужо 30 гадоў. Нязменнымі застаюцца і праблемы, пра якія гаворыць палітык. Дысцыпліна, кадры, тэхніка. Апошняя, на выгляд, таксама яшчэ з савецкіх часоў. Асвяжаецца толькі фарба перад прыездам інспектараў. Передано в хозяйство, так же? Или как там у нас было в советские времена? Сейчас так и... У Петрыкаве кіраўніку паказалі ўжо іншую карцінку. Новы дзіцячы садок сістэмы Беларусь-Калію і абноўленую цэнтральную раённую больніцу. Дзяржаўныя медыі назвалі гэта клопатам пра людзей. Але і тут галоўны пасыл быў не пра развіццё, а пра магчымае скарачэнне медычных установаў. Надо разобраться, чтобы мы не тратили лишние деньги. Чарнобыльскі тур Лукашэнкі завершыцца заўтра візітам у Нароўлю, адзін з самых пацярпелых ад чарнобыльскай трагедыі раёнаў. Олег Залеўскі, Белсат. А ў Віцебску адбыліся вучэнні сілавікоў, падчас якіх трэнаваліся спыняць масавыя закалоты. Між іншага, разганяць пратэсты, шукаць каардынатараў, затрымліваць прэсу, а таксама блакаваць дарогі і вызваляць закладнікаў. На камандна-штабных занятках прысутнічалі міністр унутраных спраў Іван Кубракоў, ягоны намеснік Мікалай Карпянкоў. Міліцэйскія чыноўнікі, вядомыя жорсткім разгонам пратэстаў у 2020-м. Першы тэарэтычны этап міністру не спадабаўся. Ён раскрытыкаваў вучэнні і загадаў правесці навучальны семінар. Падчас другога практычнага этапу частка сілавікоў выконвала ролю пратэстоўцаў. Ім уручылі белыя і сінія сцягі. А пасля вучэбнага затрымання частку нібыта пратэстоўцаў паставілі на калені з рукамі за спіною, а іншых на расцяжку ля плота. Папярэднія такія вучэнні праходзілі ў сакавіку. – 666 паветраных цэляў за адную ноч. Менавіта столькі ракетаў і беспілотнікаў Расія выпусціла па ўкраіне, што сталася адной з самых масаваных атак апошняга часу. Наймацнейшы удар прыйшоўся па Дняпры. Там пасля 2 хваляў атак загінулі 5 чалавек, яшчэ 34 атрымалі раненні. Разбураныя жылыя дамы, гарэла аўтазапраўка, знішчаныя цяжкавікі і аўтамабілі. На Чарнігаўшчыне расійскія войскі нанеслі камбінаваны удар ракетамі і шахедамі. Загінулі 2 мужчыны, яшчэ 7 чалавек пацярпелі. Пад атаку трапіў і шпіталь у Семенаўцы. У Адэскай вобласці пашкоджаныя жылыя дамы і партовая інфраструктура. На Херсоншчыне толькі за мінулыя сотні 4 загінулых і 18 параненых. Пакуль увага свету прыкутая да лініі фронту ва ўкраіне, кіеўская дыпламатыя пракладвае новыя маршруты па паўднёвым Каўказе. Владимир Зеленскі здзейсніў у пэўным сэнсе гістарычны візіт у Баку, дзе сустрэўся з Ільхамам Аліевым. Пра стратэгічныя маневры украінскага прэзідэнта ў краіну, якая здолела захаваць баланс паміж Захадам і Крамлём, адначасова вярнуўшы свае тэрыторыі сілавым шляхам, апавядзе Руслан Ігнатовіч.
6 падпісаных дакументаў, прыярытэт на абаронна-прамысловы комплекс і энергетычную бяспеку. Дэталямі абавязкова пазней падзеляцца нашыя каманды. Гэта розныя кірункі. Сёння кірунак нумар 1 – гэта бяспека. Гэта абаронна-прамысловы комплекс. Украіна прадэманстравала стойкасць падчас вайны супраць агрэсара, і сёння мы дзяліліся сваім досведам. Больш за тое, Кіеў прапануе Баку новую ролю – стацца дыпламатычную пляцоўку для перамоваў з удзелам ЗША і Расіі. Мы паведамілі прэзідэнту Азербайджану, што гатовыя да трохбаковых перамоваў. Мы правялі такія перамовы ў Турэччыне, мы правялі такія перамовы з нашымі амерыканскімі партнёрамі ў Швейцарыі. Мы гатовыя да наступных перамоваў у Азербайджане, калі Расія будзе гатовая да дыпламатыі. Украінскі палітолог Яўген Магда адзначае, гэты візіт мае важнае значэнне, бо пазіцыі Украіны на паўднёвым Каўказе патрабуюць актывізацыі, асабліва на фоне змены геапалітычных вектараў у суседніх краінах. Мы за перамовы, але мы бачым, што Пуцін перамоваў не хоча, не імкнецца, і найбліжэйшым часам, я думаю, імкнуцца не будзе. Тут трэба разумець, што Грузія цяпер займае прарасейскую пазіцыю. Арменія больш пагрузілася ў парламенцкія выбары будучыя, і таму з Азербайджанам мы павінныя весці найбольш відавочна актыўны дыялог. У той час, як Баку можа стацца імаверную пляцоўку для трохбаковых перамоваў, Менск гэтую магчымасць страціў пасля поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Прычына ў беспасярэднім суудзеле рэжыму Лукашэнкі ў расійскай агрэсіі. Ніхто ніколі не забудзе пра тое, адкуль зайшлі расійскія войскі, калоны расійскіх войскаў з імкненнем захапіць Кіеў. Ніхто і ніколі, нават пасля заканчэння баявых дзеянняў, тое, што цяпер паміж Украінай і Беларуссю захоўваюцца дыпламатычныя стасункі, ці яшчэ нешта, гэта напраўду нічога не значыць. І ўведзеныя супраць Лукашэнкі санкцыі гэта толькі пацвярджаюць. Лукашенка павінен ведаць, што ва ўкраіне пра яго памятаюць. Паводле Яўгена Магды, для Масквы збліжэнне Кіева і Баку сігнал непрыемны, але ў дэманструе незалежнасць у адрозненні ад той жа Беларусі. Што ж да беларуска-азербайджанскіх дачыненняў, у Александра Лукашэнкі даўно цесныя стасункі з Баку. Гэтак падчас нафтагазавых войнаў з Крамлём у 2010-м Аліеў пазычыў Лукашенку $200 миллионов. Мы помним, когда в трудное время вы подставили нам плечо, не оглядываясь при том. И когда-нибудь можно в нюансах это все рассказать. Руслан Ігнатович, Белсат. Скончыў жыццё самагубствам хлопец, які летась зрабіў татуяванне нявесце. Тады дзяўчына памерла ад сепсісу. Тату зрабілася ўваходнаю брамаю для інфекцыі. Незважаючы на тое, што хлопец меў 6 гадоў досведу ў татуяванні і на апрацаванне тату антысептыкам, праз 2 дні дзяўчыне стала дрэнна. Паднялася тэмпература. І тэрмінова даставілі ў шпіталь, але ўратаваць не здолелі. Дзеянні жаніха кваліфікавалі як прычыненне смерці праз неасцярожнасць. Цяпер крымінальную справу спынілі ў звязку са смерцю хлопца. Пра смерць маладзёна стала вядома толькі цяпер. Жлобінскі металург 5-й раз у сваёй гісторыі заваяваў золата чэмпіянату Беларусі ў хакеі. У вырашальным матчы серыі супраць расійскага Славутіча са Смаленску каманда зрабіла неверагодны кэмбэк. Вырашальны ўклад у перамогу з лікам 5-4 зрабіў дэсант зіменскага «Дынама» Ягор Борыкаў і Сергей Кузнецоў. Аднак спартовае свята сталёвых ваўкоў азмрочыў скандал. Расійскія медыі і прадстаўнікі смаленскага клубу наўпрост абвінавацілі беларускіх суддзяў у перадузятасці. Галоўны аргумент – статыстыка штрафаў. 115 хвілінаў у Славутіча супраць усяго 32 у жлобінцаў. Расійскія журналісты і блогеры пішуць, што клуб наўмысна засуджвалі, каб чэмпіёнскі кубак ні ў якім разе не пакінуў тэрыторыю Беларусі. Гэта першы выпадак, калі замежны клуб даходзіць да фіналу чэмпіянату Беларусі ў хакеі. Да таго ж так рэзка абураецца судзейства. Самую сур'ёзную ядравай аварыю ў гісторыі назвалі выбух на Чарнобыльскай АЭС на адмысловым паседжанні Генеральнай асамблеі АН, прысвечанай 40-годдзю трагедыі. Лукашэнкаўскія ж улады падаюць катастрофу як пераадолены этап. Маўляў, землі вяртаюцца ў абарот, здароўю насельніцтва нічога не пагражае. Ды і людзей, можа, дарма перасялілі. Працягне тэму Ірина Дорофійчук. Не один чорнобилець не чувствує себе нормальне здоров'я. Це називається смерть у розстрочку.
76-гадовы Пятро Гурын украінец. Праз 2 месяцы пасля выбуху на Чарнобыльскай АЭС ён браў удзел у ліквідацыі наступстваў аварыі. Пиль страшна. Респіратор поробиш півчаса. Пыл страшны. У рэспіратары папрацуеш паўгадзіны, а потым пялёсткі ў ім робяцца колеру цыбулі. Ёд вылучаецца. І так працавалі па 12 гадзінаў. Асобаў, якія могуць падзяліцца гэткімі ўспамінамі, з кожным годам усё менш. У Беларусі ў пачатку 1990-х налічвалася больш за 113 тысяч ліквідатараў. Паводле апошніх апублікаваных звестак, 5 гадоў таму іх было каля 70 тысячаў. Эти люди находятся под особой заботой государства. Меры, которые предусмотрены законодательством, они дифференцированы, зависят от того, насколько утрачено здоровье у такого человека. І льготы, як для ліквідатараў, гэтак і для жыхароў радыеактыўнай зоны, пачалі скарачацца з прыходам да ўлады Лукашэнкі, пачынаючы з безадсоткавых крэдытаў і датацыяў на перасяленне да бясплатных лекаў, праезду ў транспарце і зніжак на камунальныя паслугі. Пасля разгрому грамадзянскай супольнасці няма магчымасці вывозіць за мяжу на адпачынак дзяцей з забруджаных тэрыторыяў. Сёння ж гучаць заявы яшчэ больш радыкальныя. Но я просто вас склоняю к тому, что мы слишком перебрали туда. А чернобыльцы такие выселяем, а мы не знали. Это я сейчас как президент говорю, мы точно не знали, надо выселять, не надо. Перепугали людей. Пасля аварии забрудженной оказалась амаль чвэрць з тэрыторыі Беларусі. На период после аварии таких населенных пунктов, которые размещены на загрязненных территориях, насчитывалось более 3,5 тысяч с населением 2,2 миллиона человек, то на сегодняшний день, в соответствии с постановлением правительства, 2022 населенных пунктов. І жывуць у іх каля 900 тысячаў чалавек. Удвая, паводле афіцыйнай інфармацыі, скарацілася і забруджаная тэрыторыя, але радыенукліды не знікаюць, паводле пастановы ўраду. Цезий распадается, он переходит в следующие радионуклиды, но он никуда с этой зоны не денется. Убрать их невозможно. Полной очистки зоны не может быть. Прям до нуля. Это 400 и больше лет. Мы это явно не застанем. Адразу пасля катастрофы найбольш небяспечны быў радыеактыўны ёд. Менавіта ён паўплываў на колькасць захворванняў на рак шчытападобнай залозы сярод дзяцей. І сёння ў групе рызыкі, апроч ліквідатараў, тыя, хто ў 1986-м дзіцём атрымаў дозу радыяцыі. Але статыстыкі росту анкалагічных хваробаў няма, кажа доктарка. А каб зменшыць небяспеку ад радыяцыі, варта памятаць, што яна з часам заглыбілася ў зямлю. Грибы представляют опасность для тех, кто живет на территории, просто потому что растут глубоко. Копать глубокие ямы там не стоит, строить что-то с подвалами не стоит. Вот с фермерской деятельностью тоже зависит от уровня радиации. Сярод важных наступстваў аварыі адзначаюць і ўплыў на псіхічны стан. Гэтак, паводле даследаванняў Сусветнай арганізацыі здароўя, у жыхароў, пацярпелых ад аварыі рэгіёнаў, узровень трывожнасці і дэпрэсіўных сімптомаў удвая вышэйшы, чымся ў насельніцтва па-за зонай уздзеяння. Ірына Дарафейчук, Белсат. Беларусы на працягу дзесяцігоддзяў змагаліся за праўду пра Чарнобыль. Такая думка прагучала падчас сустрэчы з экспертамі ў беларускім моладзевым хабе ў Варшаве. Адзін з удзельнікаў абмеркавання нават згадаў інфармацыю пра наступствы аварыі хавалі не толькі савецкай улады. Шмат шкоды нарабіў і тагачасны даклад МАГАТЭ і Сусветнай арганізацыі здароўя. Цяперашнія ўлады краіны таксама не даводзяць праўдзівых звестак да беларусаў. Постчарнобыльскі беларускі экалагічны рух, які быў вельмі такі сур'ёзны у Беларусі. Гэта былі навукоўцы, гэта былі грамадскія дзеячы, гэта былі палітыкі, гэта быў вельмі шырокі такі масавы рух. Нужно следить за тем, за своей жизнью, за тем, что вы едите, пьете. И, к сожалению, белорусские власти стараются преуменьшить последствия. И это очень безответственно. Ужо заўтра 40-е ўгодкі чарнобыльскай катастрофы. Беларусы ў замежжы плануюць ушанаваць памяць ахвяраў трагедыі, таксама выказаць пратэст супраць размяшчэння расійскай ядравай зброі на нашай зямлі. Чарнобыльскі шлях пройдзе ў Вільні і Варшаве, будзе мітынг і ў Беластоку. У літоўскай сталіцы збор запланаваны на 13-ю гадзіну мясцовага часу на плошчы Кудзіркі. У Варшаве чарнобыльскі шлях распачнецца о 14-й гадзіне ля помніку Каперніку. Мітынг у Беластоку о 17-й гадзіне
у скверы вольнай Беларусі. Сёлета акцыі праходзяць пад лозунгам «За незалежную бяз'ядравую Беларусь». Наш тэлеканал будзе асвятляць падзеі ў адмысловым выданні студыі «Белсат», якое распачнецца о 19 гадзіне менскага часу. Шчыра запрашаю спадарства ў заўтрашні эфір, а сёння стаўлю кропку і зычу добрага вечара. І не забывайцеся пра нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама наш сайт belsat.eu. Там навінаў яшчэ больш.